Я ведаў, што, як вынікае з артыкула, іх здымкі мала што пакажуць, але ўсё роўна было непрыемна бачыць, як людзі паводзяць сябе ў дакладнасці так, як апісвала начная газета. Стэфані паклікала мяне і пабегла да фургона з карэспандэнтамі. Я ўжо ведаў, што яна там убачыла. Там сярод некалькіх чалавек, які размаўлялі з журналістам, быў доктар. Я прыйшоў туды якраз своечасова, каб пачуць гаворку. Я стварыў гэта, сказаў ён. Гэта ідэальная істота. Тыя з натоўпу, хто пачуў яго словы, зарагаталі. Я не вінаваціў іх. «Давай», — сказаў я, схапіў доктара за руку і выцягнуў яго з натоўпу. «Сапраўды міла», — сказала Стэфані, «размаўляць з прэсай, як сказана ў артыкуле». Доктар нічога не адказаў.